Так, усім вітанкі, хлопчыкі, дзяўчынкі. Сёння будзем працягваць гуляць у Hollow Knight. Так, зараз зраблю апошнія налады і пачнем. Не паспеў я пакуль дадаць беларусізатар. Можа гэта адбудзецца пасля стрыму, буду глядзець, ці можна дадаць беларускую мову у Hollow Knight, глядзець, як гэта рабіць. А мы будзем працягваць даследаваць гэты сусвет. І апошнім разам мы хацелі даследаваць грыбную лакацыю, дзе у нас знаходзяцца медузы. Ось, і сёння будзем глядзець на гэтай лакацыі. Таксама мы атрымалі дэш, і такім чынам у нас ёсць гэта хуткі рух, што вельмі прывабна. І таксама нам патрэбна знайсці яшчэ шмат манетачак, каб атрымаць шмат амулетаў, якія яшчэ ёсць у краме, у Джиджи і не ў Джиджи, а у мадам, якая знаходзіцца паміж лакацыяй крысталікаў і забытага перапуцця ў гэтай ніжным закутку. Так, ну будем тады даследаваць і глядзець, што ў нас атрымліваецца на сённяшні дзень. Так, у гэтай лакацыі у нас няма мапы. Так, зараз будем шукаць. І таксама мы знайшлі у папярэднім стрыме ёсць такі банк. Мне здаецца, каб можна трымаць гэтыя бусіны ў банку. Вось тут ёсць таксама вось банкір. Я ўжо паклаў 300 грошыкаў на гэты рахунак. І будзем тады далей глядзець, што у нас тут будзе адбывацца. Так, зараз яшчэ пагляджу па наладах, усё ли добра. І можам тады працягваць. У гэтай лакацыі медузы. А як назва гэтай лакацыі, нават калі ў нас няма карты, мапы, тады мы можам даведацца, як гэта лакацыя пэўна называецца, але ж мы ведаем, што у нас ёсць месца, дзе знаходзіцца наш гэты сябра з мапамі. Зараз, можа, яшчэ раз паспрабуем да яго дайсці, але ж там не пускае нас чорная ніць.
Не пушчае нас гэтая чорная ніць. Зараз будзем глядзець, куды мы можам яшчэ дайсці. Гэта моцна б'юць гэтыя вялікія медузы, таму патрэбна ад іх адхіляцца і нават можа іх не каб не турбуць такіх. Я цябе турбую, ты мяне турбуеш. А гэта туманны каньён. Будем даследаваць гэты сусвет, глядзець, што тут ёсць цікавага. Не хацелася бы з гэтымі медузамі мець гэтую сварку. І нават калі ты іх дакранешся да іх, яны таксама цябе б'юць. Так, ну мы спрабуем спачатку выйсці з гэтай лакацыі, каб паглядзець, можа быць, нам патрэбна до лакацыі грыбы, каб зразумець, як прайсці праз гэтую чорныя ніці да нашага гаспадара, які трывае ўсе мапы. Зараз спрабуем выйсці. Так, гэта мой хлапчук, якога мы зараз забярэм. Так, я ўсё ж такі дакрануўся да гэтай вялікай медузы. Так, а што у нас у гэтым баку? Дзіця меня тут не было. Але я не ўпэўнены, што нам сюда павінны мы прайсці, але ж нам дазваляе яшчэ наш гэтай здольнасці. Так, ці магу я вось у той закуток залезці? Не магу. Добра. Сёння амаль увесь дзень нічога не працуе. Дакладна. Вельмі шмат часу занялі, каб зрабіць прэв'ю для відео на YouTube. Таму не хапіла часу на гэты беларусізатар, але будзем глядзець. Так, а гэта якая ж новая лакацыя, не? Ці ж... Не памятаю, што мы тут былі, і тут таксама ёсць гэты чорны бар'ер, які мы не разумеем пакуль, як можна прайсці. Не разумеем, як можна прайсці. Тады будзем зноў даследаваць зверху да нізу. Гэта ўсе нашы месцы, так. Ой, гэта было балюча. Ой, гэта таксама было балюча. Добра, тады зноў будзем накіроўвацца ўверх увесь гэты час. Так, а чаму я не выкарыстоўваў хуткае перамяшчэнне? Халера яго ведае.
Мабыць, гэта ўсё глічы пачатку стрымоў, які адбываюцца. А можа, ты мне распавядзеш, як тут гэта можна прайсці? Зупа эла мерма. Туманны край, я застануся тут, ты нічога мне не кажаш, так? Не дапамагаеш ніякім чынам, ты займаешся сваімі справамі. Добра, давайте тады будзем патрошачку ісці зноў. Забярэм, можа, наш гэты нашу чорную душу, наш гэты сасуд. І было бы добра, можа, на хуткае тое перамяшчанне ўсё ж такі звярнуцца, так? Ну, или тым чынам даследаваць лакацыю яшчэ раз праз гэтыя нашы падарожжа. Маленькія медузкі, яны вельмі беспакрыўдныя, так? Галоўна памятаць, дзе мы скончылі, так? Як толькі я гэта сказаў, тады адразу услых, тады адразу мне прыляцела ад гэтых маленькіх. Так, далей у левы бок. Рухаемся. Не трэба спяшацца, каб насалоджвацца пасля першага амаль другога сілсонгу, як яны зрабілі. Это ўсё якасна паглядзець на гэты наш, так. Першы Hollow Knight. А чаму ты так б'еш? Прапусці і адчапіся. Путінка, дэш у левый бок. А ты да мяне долеціш ці не? Вот где я таксама б'юць, так, гэтыя маланкі. Так і мяне б'юць. Я не ведаю, як тут хутка можна было прайсці, каб цябе яны не білі. Не траплялі па цябе. Туманны каньён, цікава. А шо вы так на мяне все б'ёце моцна? Мне здаецца, можна было прыбраць амулет, які пасля пашкоджання вось гэтыя усе чорныя шупальца робіць, таму што ён чапляе стальныя медузы і ты атрымаеш давольна моцнае пашкоджанне. Так, яшчэ вышэй нам патрэбна ісці. Праз маленькія медузы трохі атрымаць хелспойнтаў. Так, нам же ў гэты бок. Знаете, што ў гэты бок. Калі б я яшчэ не падаў у гэтую всю гэтыя все воды, тады было б цалкам вельмі файна. Вось там вельмі так зроблена, што ты толькі праз даш трэба цябе хутка прайсці, таму што калі ты
Ну, увогуле просто прыгаеш, тады не хапае часу, каб не атрымаць пашкоджанняў, так? Але вось тут я не разумею, што адбываецца, як гэта прайсці. І амаль у мяне ўжо няма хелспойнтаў на здароўе, так. Можа прыгнуць калі. Ось, хутенька атрымалася зрабіць. Добра, а што тут? О, так гэта тут мы... Нас тут не было, і мы штосьці знайшлі новае, так? І добра, што тут ёсць гэты дадатковае здароўе. Што такое печаць? Галоўнае, гэта таксама якаясь прылада, ці што? Амулет, ці не? Печаць. Што гэта? Пу-пу-пу. Гісторыя таксама было ж, так? Якісь всякія дрэўнія пісьмена, дрэўныя рэчы. І тут таксама ёсць, здаецца, NPC, якому гэта цікава, хто любіць сабіраць гэтыя ўсе дрэўнасці, гэтыя світкі розныя. Так, а нам далей куды? Нам далей у абратны бок, так? Так, ну здаецца, што так. Тады вяртаемся. Так, але бок мы хадзілі там, разумелі, што нам пакуль таксама перашкаджае чорная ніць. Так. Праз тое, што... А як тут далей? Туды. Добра. Так, хутенька накіроўваемся, хутенька бяжым. Добра, і зараз куды? Зараз бы можна было бы прайсці у адваротны бок. Можа, да хуткага перамяшчэння, але ж мы такім чынам закаливаем наш характар, і праз все гэтыя выпрабаванні, здольнасці мы пакрыху ідзем да сваей мэты. Ты яшчэ пяеш? Ось, ты пяеш яшчэ, таму не разумею, там тады нам патрэбна знайсці, як нам гэтую чорную ніць мы можам прайсці праз яе, так? Можа, гэта якийсь амулет нам дазваляе гэта зрабіць. Можна было б хутенька паглядзець, прачытаць пра так, у время адпачынку носитель оболочка из живой крови, которая берет на себе частку урона. То гэта азначае, не зразумела. Ну, гэта не тыя амулеты, якія мы можам узяць, але мне троху не падабаецца, што банк з нашымі грашыма адпаведна знаходіцца далёка ад месца, дзе мы можам купіць і набыць амулеты гэтыя. Але ж там ёсць хуткае перамяшчэнне. Так што наконт гэтай лакацыі? Мы ведаем, што з левого боку мы не зможам прайсці, не хапае гэтага дашу. Унізе у нас лакацыя з туманнага каньёна, які кажуць, што там у нас патрэбна прайсці праз чорную ніць. У левом боку там толькі шипы, мы таксама не зможам прайсці, і больш няма нічога, што мы тут можам
даследаваць амаль, ну калі глядзець именно на мапу, можа таксама ёсць скрытыя якісь эры дадатковыя. Ёсць яшчэ каменнае свяцілішча, дзе незразумела, але вельмі цёмна, можна было бы таксама пашукаць якісь прылады на тое, каб яно трохі нам падказвала і ашчышчала наш гэты шлях. Але ж пакуль мы нічога такога не знайшлі. Мне здаецца, мы пойдзем да першай лакацыі, пра якое забытае перапуцце, і там мы ведаем, што яшчэ ёсць лакацыі грыбы, якія вельмі файна нам дазваляе яго даследаваць. Ну ўсё ж такі, чаму нам не даюць мапу і што нам, як нам патрэбна гэту чорную ніць ўсё ж такі яе здолець, каб прайсці. Не зразумела. Так, хавайся, бульбу. Так, можа тут ёсць хутка. Так, тут ёсць хуткае перамяшчэнне, але яно вельмі далёка. Будзем падымацца вышэй. Ну, таксама гэта дазваляе нам набыць трохі грошэй, каб нам можна было потым яшчэ штосьці набыць. А я памятаю, што за праз 1800, можа гэта і ёсць лямпа, якую можа нам як-то прадаць, так? І гэты жучок, які у краме знаходзіцца зараз. Это апошняя рэч, якую нам патрэбна набыць. Можа быць, паспрабаваць ўсё ж такі набыць шмат манет і такім чынам прайсці гэта купіць. Ён дазволі нам прайсці у каменнае святылішча. Так? Такая назва. Добра. Так, а можа яна набыць гэты... Не набыць, а сябе дадаць амулет, які не... атакаваць не здвигаючыся з месца. О, можна таксама гэта сюды дадаць. Так, што у нас ёсць па амулетах? Больше душы атрымаць. Можа атрымаць больше душы, лепей гэты амулет. Гэта павялічае час, калі па нас б'юць, мы можам хутка дайсці і не атрымаць пашкоджанняў. Вобласць атакі гваздзём таксама было бы цікава гэта пашырыць. І жывіцельнае сэрца.
Так, ну можна таким чином яшчэ паспрабаваць пайсці да лакацыі з грыбамі. Там, здаецца, можна хутчэй набыць гэты нашы грошыкі, каб ўсё ж такі гэту нашу тэорыю з ліхтарыкам пацвердзіць. Так, я сёння якісьці разгублены. Праз тое, што нічога не паспеў. Вчора мы вельмі файна пайгралі ў хоррор гульні. Шмат хто быў. Шмат чаго паглядзелі. Так, куды нам далей? Куды нам далей? Трохі падхіліліся. Так, а ў правым баку мы былі, а там нічога больш няма карыснага, так? Каб удакладніцца, каб паглядзець, можа ёсць якая-небудзь схаванае месца. Ну ты кажаш, калі ты дайшоў да наступнай лакацыі, але ж не дайшоў да трымальніка мап, так, да гэтага нашага сябра, тады ты такім чынам можаш пайсці да лаўцы, да яго жонкі, каб гэтую мапу можна было набыць. Зразумела, але ж ты губляеш гэты момант пагутарыць, так? Таксама гэтым можа владальнік мап можа таксама штосьці цікавае распавесці. Так, ну тады крочым да забытага перашляхоўя гэтага, так. І там тады пайдзем да грыбной лакацыі, каб больш даведацца, больш нафарміць нам грошыкаў. Так, не выбуховай, пакуль я тут скачу. Трэба не забываць, што у нас яшчэ ёсць стрэлы. Гэта вельмі зручная рэч. Так, хуценька на скамеечку прысяду, каб нас вельмі моцна не адкінула, калі мы загінем. Ну так, пройдзеш яшчэ лакацыю не праз хуткае перамяшчэнне, ўжо 155 монетачак бусінак у нас ужо ёсць. Вось, і мы зараз вось тут. Тады мы ідзем до грыбных гэтых пусташэй, так. Зараз. Як ідзем? Трапляем усе гэтыя каналкі.
чытаў таксама, што Hollow Knight быў у якім-то геймджеме створаны першапачаткова, і потым гэта так на кікстартере задонацілі на гэты праект амаль $57,000. Ну і потым такім чынам, як нам Міхась распавядаў, што Silksong быў такім як і DLC, быў намер зрабіць гэта як DLC, а потым гэта у паўнацэнную другую частку адбылася. Так, аба мне. Так, а цябе больше мяне нічога не трэба, добра. Добра, такім чынам ідзем да грыбной пусташы. Можа таксама з кім-то пабіцца. Тут, каб атрымаць грошыкаў, там ёсць істочнік, можна будзе трохі адпачыць, прымаць гэтыя цёплыя ванны, сесть на лаўку, адпачыць і вярнуцца на наш шлях. Есть такое адчуванне, што мы штосьці дзесьці не знайшлі. А як тут? А, там ёсць, таму што у левы бок павінны мы прайсці вось тут. Але гэта не дакладна. Так, ну туды ідзем да грыбных пусташэй. Так, я чуў гук. Гук рэйду, вітанкі ўсім, хто прыйшоў са стрыма Энгры Ральфа. Завітвайце, сядайце, берыце каву. У нас таксама, як мы запланавалі працяг першага Hollow Knight. Хто не бачыў, не глядзеў, не гуляў, але ж каму цікава, тады запрашаю на гэтае праходжанне гэтага сусвету. Вітанкі. Усіх рад бачыць. Падаюся, што налады не зляцелі, таму што сёння быў какой-то дзень, пердзень. Усё не працавала, не хацела гэтага рабіць. Але ж вось мы тут. Усе сустрэліся і усе на месцы, так? Як вашыя справы, чым вы займаліся? Гулялі вы ў Death Stranding сёння ці не? Калі ёсць жаданне распавесці, буду рады пачытаць. Так, а мы ідзем у грыбную лакацыю, каб трохі нафарміць сябе грошыкаў. Мне здаецца, тут больш всякага таямнічага зараз ёсць. І так, там працягвалі сюжэт, але там спойлеры. Добра, можа калісьці таксама будзе час паглядзець на Death Stranding. Для сябе пагуляць, каб ніхто не бачыў. Таксама, здаецца, што гульня вельмі цікавая. Вось. І у нас тут стаіць задача, каб набыць 1800 грошыкаў, каб набыць, там ёсць на першай нашай лакацыі крама, і у гэтай крамы у нас, мне здаецца, ёсць ліхтарык, які дапаможа нам зайсці ў адну з лакацый, але ж гэта не дакладна. Будзем зараз, каб і карыснае, і некарыснае усё гэта распавесці, здзейсніць, мы будзем даследаваць яшчэ грыбную лакацыю.
Грибы маленькие, грибы великие. Грибный суп. Грибы шампиньоны, грибы лисички, смажені гриби, гриби з картоплею. Тут такого нема, на жаль. Є гриби, які забиваються. Так, як твої справи? Так, ти так само яшчэ прапаноўваеш нам хрупкае сэрца, хрупкая жаднасць, сіла, моц. Так, можа таксама тебе набыць, пакуль ты тут сядзіш. Хаця не вельмі шмат трэба грошыкаў, можа быць, таксама зможам гэта набыць. А што тут ёсць здольнасць прайсці праз гарачыя гэтыя воды, так? Можа мне трэба такі якийсь амулет, каб можна было праплысці і нават пашкоджання не атрымліваць. Ну цікава, пакуль я такога не ведаю, але будзем ведаць, што там ёсць гэты шлях. Так, трымаемся. Трымаемся, не паміраем. Так. Будут ли таямнічыя тут какие-нибудь шляхи? Ці не, будем зараз грукаться. О, вітанки. Вы складанне засонніка тут прыгаеце, так? Цікава, так, далей. Зараз мы гэтага балуна пасябруем з ім і ідзем далей. Тут у нас што? Тут у нас якийсь-то колокол. Гэта, мабыць, адсыль да Хорнет, да Силксонгу, до локації ее. А тут еще есть ядерный гэты взрыв, які мне не падабаецца зусім. Ой, сколько тебе патрэбна трапіць? Так, павольна даследуем гэты сусвет. Было добра атрымаць мапу, але ж мы ведаем, што наш гэты хто таргуе мапамі зараз у медузнай лакацыі, і мы не зразумела, як туды патрапіць праз чорную гэтую ніць. А што гэта? Мы памятаем старэйшыну. Так, не зразумела навошта і што патрэбна рабіць пакуль. Тут ідзем далей. Ідзем мы далей. Хаваемся. Можа пакуль аднавіць трохі здароўя, то тут моцна б'юць. Хадзілі мы ці не ў левы бок. О, я не памятаю гэтага хлопца, ці быў ён, ці не. А, ты добры. Так, ты таксама будзеш там нам дзесьці на арэне, і мы будзем з табой біцца, так? Так, ты жадаеш змахнуцца за мной, так? З намі ўжо гутарыў адзін з NPC, які хоча з намі змахнуцца на арэне, і гэта ўжо другі. Так, а вот сюда мы не трапляли. Вот здесь есть худкий батут такі. Что, я не смогу залезть туда?
не змагу. Все одно вельмі мало дають грошей. Здається, треба шукати якогось собі ворога, потримати більше. Тут у нас гриби-батути. О, мы тебя ведаем. Ого, а что это? Так само вельмі далеко б'є дымовыми шашками своими. А ты что робишь? А, ты так само вибуховуєш. Зрозуміло, зрозуміло. І ось ми тут, і що ми можемо тут знайти цікавого? Тут якийсь та ці храм, ці хто, і тут хтось тіпав. Ти живий, ти не живий. О, Хорнет. Вітанки. Не хочу покуль. А як тут? Тут нема, так? Покуль нема. Не зрозуміло, як туди зайти. Тут потрібен нам адвісна здольність чаплятися за стіни. Ну тоді покуль у лівий бок можна ще спуститися. Это не вельмі моцно, тут не шмат грошиков есть. Забрали у гэтых гаев этой грошики. Так, а гэта выбуховая туэйшн зараз будзе. Як ядерный взрыв и ядерный грибок. Без мапы не цікаво, не цікаво. Вот там сам грибок этой. Сам себе забил. Так, это нам подобається. А куди далі? Куди далі? Тут ми були, тут ми не були, тут якісь так само чебуреки літають. Чебуреки, ви що робите? А, ви маленькі чебуреки, добре. Маленькі балуни. Яны не б'ють. О, ми знайшли ще одного нашу гэтую гусеничку. Я не ведаю, хто це для гусеничка. Ці личинка, ці ще хтось. Так, може все ж таки будуть якісь таємніші секретики тут додаткові. Ні, тільки місце, де є хутке переміщення униз. А тебе мы не забили, так? Я не все нафармил. Добре, тоді далі у лівий бок. Яще глядім, що тут у нас є. Тут можна про стіну бити.
як то мне атрымалася, зараз уже не атрымалася. Так. Гэты этаж, гэты што? Мы можам тут адчыніць, а будзе лаўка. Мне здаецца, што вельмі далёка мы прайшлі. Было бы добра паглядзець, ці ёсць дзе-небудзь лаўка, каб адпачыць і не пачынаць усё гэтае месца спачатку. О, я слышу гэтага нашага торговца мапамі. А ўжо не чую. А, ось і ты. А ты такі перамяшчаешся хутка паміж двумя лакацыямі, так, мне здаецца? Так... Корніфер, надо трэба запамятаць твоё імя. Так ты мне можаш мапу таксама даць гэтага месца грыбных пусташы? Добра. Вось гэта мне падабаецца. Гэта вакзал. А, так грыбных пусташы мы так шмат прайшлі. Там ёсць якісь-то ідол, дзе мы не былі, мне здаецца. Мам, не памятаю. А, мы там не можам прайсці, таму што нам трэба чапляцца. Добра. А куды яшчэ? Вакзал, туманны каньён. У левым баку б даследаваць, паглядзець, што там такое ўсё ж такі. А ой, там сверху ёсць, дзе лаўца абазначана, там ось той чел, які таксама торгуе амулетамі сваімі з душамі, з сэрцамі, так? І мы хацелі б да яго дайсці. Вельмі мала лаўкаў тут, дзе можна адпачыць. Добра, дзякуй. Дзякуй за мапу, вельмі тое, што патрэбна. Нужно яшчэ ўніз там прайсці, паглядзець, што за лакацыя яшчэ ўнізе. Калі нам даюць туды дайсці пакуль. І якісь-то выбухоўцы. Смяротны, так. Итак, что такое ангельской? Ангельская мова пишу, не? Ведь как скорочено. Анскай. Ангельская мова, так? Коли мы говорим про то, что написано на у назвы канала, так? Ці вы можете удакладніць, я паспрабую даць больш шырокі адказ. А, чмурыць. Анскай. А можа яшчэ якісь ёсць сэнс у гэтым, бо я не ведаю. Можа трэба... Там, здаецца, у гэтым апісанні вельмі ліміціраванае количество сімвалаў і прыйшлось штосьці скарачаць. Вось так і атрымалася. Так, ну добра, тады я... Тое тэлепатычная сувязь адбылася і мы адзін аднаго зразумелі, так? Добра. Так, яшчэ ніжэй мы тут не можам прайсці ў левы бок, тады ў правы мы таксама не можам, так? Прайсці. Ці былі мы тут? Здаецца, што не былі. Ось тут які-то моцны чэл. Моцны чэл, гэта быў багамол, нет? Вот тут какие-то невядомыя ворагі, якіх мы не сустракалі яшчэ. Хвалюся зараз, што будзе якаясь арэна. Ну,
А мы так усё ж таки лаўку і не знайшлі. Так, а тут усё паглядзелі, можа тут ёсць таямнічыя тайны, схованыя ад нашага ўзору. Вось тут таксама, мне здаецца, можна было ўверх зайсці, а пакуль нам так і не далі нашы гэтыя здольнасці. Как дадуць, мы ўсё гэта хутка забудземся і ўсё. Ніколі гэта не знойдзем. Так. Можна памеціць на мапе, каб пакуль я памятаю сюды, дзесьці. Вось тут. Это была подсказка. Не попал. Не попал, не зачепил. Так, глядим вниз, что там было внизе. Так само нас там чакае хтосьці. Так, там можна вниз яшчэ прайсці. Дайце мне якусь здольнасць. Не хочу я чытаць. Пачакайце, трэба спачатку разабрацца з гэтай мушкай. Так, добро. Добро. Так, якийсь талор. Якоїсь месца гэтых гэта, мне здаецца, вось гэтых ворагаў месца, яны тут абараняюць і кажуць, што нельга сюды нават ісці. Оп. Так. На парашутику прайшлі сюды. Так, я упал. Я упал, а я ожидал бы уверх все-таки подняться. А, тут есть. Моцно бейтеся тут. Так, атрымалі лікаванне. Аднавілі хелспойнты. Ось, тут ёсць значок, што можна знайсці гэтую нашу лаўку, якую мы так вельмі жадалі знайсці. Аднак незразумела, як шмат трэба ісці ўніз. А мне здаецца, лепей хутчэй туды збегчы. Каб мне спачатку гэта ўсё не рабіць. Вось. Так, мы тут шмат чаго намалявалі. Там есть у левый бок, куды прайсці. Зараз падымемся, паглядзім. Пабачце, што турбую вас у гэты час. Ой, гэта я так адпрацаваў гэты амулет, і ён чорныя ніці гэта выпускае, таксама патрапіў нават праз сцяну. Пачувайце, так. А дзе гэта дзірка? Дзе это прабойна, на якую мы можам прайсці? Не? Вы шо? А як так-то? О! Дайце мне ўжо штосьці цікавае. А вось, гэта вёска багамолаў, так, багамолаў. На беларускай як будзе багамолаў таксама. І бог.
і маліцца. Маліцца на беларускай. Ось таксама, можа не. Так, туды вышэй мы не зможам прайсці пакуль. Там таксама шмат чаго ёсць цікавага. Лишь у нас нема здольнасці, а тут сцена заблокавана. Не спяшаемся, б'емся, глядзім, назіраем, можа штосьці цікавае. Тут у нас ёсць масачкі вісяць. Такім чынам, каб хтосьці ўжо сюды трапляў, і гэтая вёска давала ўсім па галаве. Але ж мы такія маленькія ваяры, што прыйшлі тут усіх раскідалі. Шкада, але ж яны адновяцца, калі мы сядзем на лаўку, таму не будзем іх так моцна шкадаваць. Так, а там штосьці у нас ёсць цікавае. Таксама сцяна. Сцяна. Вось і мы тут. Клешня багамола. Нажміце А, каб на сцяне для паўторнага прыжка. Вось, мы знайшлі гэтую здольнасць. Зараз шмат чаго мы можам даследаваць, шмат чаго, абы памятаць, куды нам патрэбна ісці. Гэта вельмі файна, гэта вельмі файна. Адчыняецца шмат гэтых здольнасцяў, так, шмат шляхоў нам зараз падвласна. Цікава. Зараз пойдзем у адваротны бок, будзем даглядаць, дзе мы што не пабачылі. О, тут трэба гэты скіл. На дэшы, на... як у Супер Міт Бой хтосьці гуляў. Я не прахадзіў, не гуляў, але я бачыў, што таксама. Там ёсць гэтыя механікі ўсе. Там, дзе руны напісана, можна было аглядзець. Дзе руны, так, дзе руны дзе? У тым баку, так? Зараз пачакайце, можа вернемся, паглядзім, ці можа я прапусціў. Дзе мы памечалі гэтым пінамі, так? Адчыняй. Дзе тут? Нельга адчыніць. Тады глядзім, што тут у нас ёсць. Будзем зараз у кожны закуток рукацца так сюды. Адчыняйце. Дзякуй вялікі. Файна, што ёсць гэты амулет, які са светлячкі мне прыносяць маі гэтыя ўсе рэворды. А пра руны, пра вось гэтыя. Можа, не пра гэтыя. О, мы сюды вось прыйшлі, нас таксама тут не было. Всё, мы чапляемся, мы всё можам рабіць зараз. Што тут у нас ёсць? Дзённік. Страннік. Страннік гэта хто? Хто бадзяецца у нас? Так, а як тут паглядзець, што за дзённік? Гэта таксама для древности, так? Но мы не знайшлі, каму яшчэ
гісторыя каралеўства гэта падабаецца і хто збірае гэтыя рэчы. Аднак у Сілсонгу была гаспадыня, якой гэта ўсё было патрэбна. Тут таксама, здаецца, такі NPC існуе. Грыбочак. Адчыняйце дзверы, мне ўсё падабаецца, ўсё патрэбнае, ўсё цікавае, так. Зваліўся, не забыўся, пабежаў. Так, а там што? Там мы вяртаемся, но можна яшчэ паглядзець, што ў гэтым баку, пакуль нам дазваляе нашыя здольнасці. Во! А тут уже не дазваляе. Тут кажа, будзеш другі прыжок таксама атрымліваць, так? Як калі-небудзь. Ці гарпун, які пуляе вертыкальна. Ведаеце, ёсць у гэтай гульні гарпун. У Сілсонгу быў. Так, тады ідзем у правы бок. Я спадзяюся, што ўсё, што мы тут паглядзелі, набылі. Так, а там мы азначалі схованку, так? Красным гэтым нашым піном. Такую, мне здаецца, мы заўважылі. Можа, гэтым проста нічога няма. Зараз паглядзім. Вось, тут ёсць штосьці, не? Так, геймдизайны просто зрабілі тут больш вузкае месца. А я спадзяваўся, што тут штосьці ёсць. Так, ну вы б'еце на мяне, мне няма сэнсу адхіляцца. Бо я напрост... О, я не побачыў вас. Не побачыў вас, буду рабіць ногі, не? Чакайце. Не забивайте меня. Не забивайте, калі ласка. Я маленькі ваяр. Так, тады мы тады прыбярэм гэты пін. Але ж ўсё роўна тут такая большая, вялікая пусташ, што, мабыць, ўсё роўна тут ёсць якийсь-то праход. Может быть. А может и не быть. Хоп, хей, лалалей. Так. Тут так само нема нічого. Нема. Падымаемся тады ўверх. Падымаемся ўверх і... Куды? А вниз мы там шли, так? Ці не? Так, кожны хоць намагаецца не забіць. Гэта не вельмі прыемна. Цікава, цікава. Ідзем адваротным шляхам. О, можа 732 грошыка. Было бы, можа, добра пайсці да забраць гэтыя ўсе сэрца сілы, што там было пусташы, так, у гэтага нашага тараканчыка, які там сядзіць. Сам аб'еш мяне. Я не хацеў, каб мы з табой разом посябравалі, каву попілі, гарбату таксама. Можа быць. Крочым тады уверх. А тут што?
Тут меня не было. Тут худкий шлях можна зрабіць, адчыніць. А, тут я памятаю, тут я дакладна быў. Дакладна быў. Тут быў вялікі ваяр, мы з ним пагутарылі, ён пайшоў далей. Так, я тут памыўся хутка. Не сутыкаемся с этими бомбами. Тут что? А, там есть платформа такая. А навошта? Я б заўсёды ішоў бы праз правы бок, навошта они гэта зрабілі. Хто хоча хутчэй, то ідзе праз левы бок, праз гэтыя гарачыя воды. Короче, бассейны. А хопіць мне ці грошикаў. Памятаю, што там каштавала 200, 300, яшчэ 250, мне здаецца, можа не хопіць. Зараз паглядзім. Колькі гэта каштуе? А там лецца гэты гарачы, так? Точно таксама. Эх, не атрымалася. А нам гэты бок і патрэбны. У гэты бок нам і патрэбна. Вот тут можна падшыць. Карту мы намалявалі. Так, а што па карце? Ці бачна штосьці цікавае, ці не. Вось там ёсць вёска багамолаў. Там таксама і была лаўца. Мы ж у левы бок праходзілі. А, там патрэбна ўверх прайсці. Ці не? Не, там у другім. А чаму? Мы не пайшлі туды. Невядома. Пакуль. Ого, сколько каштуе. Добра, можна ўзяць дзве пакуль і набыць яшчэ нам павінна 400. От шмат чаго ад мяне чакаць. А што яно робіць? Што яно робіць? Гэты амулет вельмі хрупкі і ламаецца пры смерці. І што ён дае? А, павялічвае здароўе карыстальніка. Больш урона. Добра, но пакуль можна гэта не на мяне не класці, не выкарыстоўваць. А гэта больш гео, так, атрымліваць. А якім-то чынам такім чынам, што калі ты паміраеш, ты больш у тебя не будзе гэтаму амулета, гэта мне здаецца, так? І трэба яшчэ раз ісці купляць, і так гэта не вельмі, я не разумеў дакладна, як гэта робіцца. Душы, больш душ, но можна паспрабаваць атрымліваць больш гео. Но все равно намагаемся купіць больш амулетаў. І таксама нам патрэбна 1800 дзесьці здабыць, так, а там ёсць таксама шлях. Так, бачу месца, якое можа быць цікавае, не зрабілі там таямнічы праход, але так выглядала.
Полетел. Полетел. Подсмажу меня. Так ладно, подсмажу меня. А, не тут. Трохи вниз. Я не пам'ятаю. А, от і бок. Добре. Тоді вертаємося. Вертаємося трохи вниз. Там, де ми... Ой-ой-ой. Ось. Ось тут? А, ось тут. Але ж тут не забивається, так? Ми не зможемо пройти покуль. Добре. Добре, Туманний каньйон. Туманний каньйон. Можна було б туди пройти Туманний каньйон. А мені здається, що з другого боку ми не можемо через чорний нитит потрапити, но можемо потрапити з цього боку. У нас є эта щепка зараз. Можемо чіплятися. І може тоді ми і мапу готову отримаємо. Але ж там вокзал. Не, это той вокзал, так. Той вокзал все равно не дозволяє. Ладно. Будем идти в отворотном боку и идти вверх. Как было более корисно на доследование, чтобы мы ничего не забылися. А в этом боку что-нибудь есть? Нет? Ну, нічого нема. Не цікаво, не цікаво. Так. Грибочок. Нема грибочка. Великий грибочок, який льотає. Чому ж не чіпляється там? Ой. Може не чіпати того грибочка? А, ну тут можна з цього боку підійти. Не шмат падає з їх. Мені здається, там перша локація є. Вороги, з яких 40 падає. Приймайте. Тут так само нічого нема. Летим вверх. Во, мы тут ось, мы тут можем... О, мы там можем пройти ось гэты ў центр. Поглядеть, что там такое цікавое сховали от нас. Ось тут. Зараз туди паспрабуем. О, тут мы поклали зараз вот эти все метки, якія так само кажуть про место, где можно чапляться. Зараз поглядим. Угу. А нам его який бок? Правий, так, істі? Добре, йдемо правий. Я вас не пам'ятаю. Ви відпочиваєте так само в этому? Вас тут не було. Чи можу я к вам тут долучиться до вас? Так само відпочивають жуки в эти пилигримы. Это может маленькая отсылка к тому, что вот есть такой великий, а есть похожий на Хорнет с великими этими рожками. А это я такие толстый. Я не толстый, я просто, у меня кость широкая, так? То
Добра, так, что у нас в этой локации? Были мы тут, были, мне кажется, мы так доследовали это место, так. Проходили там, мы штось набыли. Тады нам не патрэбна в гэты бок ісці. А сюды мы пойдем. Что такое начало мне отхилило так. Это не близко, это не близко. Так, прыгаем тут, прыгаем там. Трэба глядзець уважліва ў кожным гэтым закутку. Тут так само. Так само былі. Добра, ідзем до наступнай локацыі. Тут что? Тут нічога. А што ўнізе? Ось, зараз мы до хуткага перемяшчэння дайшлі, я не памятаю, там мне здаецца, нічога канкрэтнага мы не ўбачым, не знойдзем. А ось тут саму верх мы не можем потрапіць. А, ну нам патрэбна ўлева зараз. Не забівайце мяне, не трэба. Так, даследуем тое месца. А, ну вось гэты вораг, які вельмі шмат дае па грошыках. 40. І музыка пашла, музыка пашла. Хваля пайшла. О, я атрымаў, да, пашкоджанне. Так, и моя теория с тем, что губится, так, это не сломан, и внутри него больше нет силы, его не надеть. Блин. И что, треба заўсёды купляць ісці туды? Шкада. Когда будем ведаць, что гэта так адбываецца, добра? Мне здаецца, мы яшчэ вернемся. А сколько я накаштаваў? 250. Ой, гэта вельмі, ну, шмат. С додатком его было бы более прывабна. Поглядзелі, сколько бы з 40 гэтага хлопца бы падала. Может, там нават 50 давала якийсь відсоток. Так, что? А, ось тут яшчэ можна, не? Не. Помылился, не забылся. Ну, мы вернемся за той душой, каб у нас был, и будем трымаць, доглядать, каб не помирать. Так, путенько, так, далей. Яшчэ трохи. Будем брать рэванш з гэтага хлопца вялікага. На тебе, на. Ты меня забил. Ты такі дрэнны. Я не хочу с тобой ничего иметь. По справах, на, трымай. Ты яшчэ жывы, так? Так, а тебе мне так само трэба забрать. Бо у тебе там шмат чаго. А, 45 нават, нічого собі. А вас тут ніколі не было. Я не памятаю.
верните мое здоровье. Так, одолей. Я вспомнил, что для того, каб ты дайсці, нам гэтага чапляцца, калі мы чапляемся, не хопіць, так? Зразумела, што усе нашы намаганні былі пакуль не узнагароджаны. Тады што яшчэ ёсць? Вось ёсць там яшчэ ў правым баку лаз уверх. То і пойдзем туды. Паглядзім, што там. Пачакайце, тут быў таксама арэна дзесьці, не? Лазь арэна. Ну, пакуль мы тут блізка да арэны, тады там, мне здаецца, што яшчэ можна было прапрыгнуць і ў левы бок. Можа, гэта нам таксама гэта шчэпка дапаможа. Гэта наш... вось зачапленне. Вось нас тут не было. Хто бубне? Хто бубніць? Хтосьці бубніць. Я чуў гук, але не знайшоў, хто гэты гук издае. Ідзем на гук. Щось я не побачив. Тут. Ширший. Хто плаче? Ось тут. Чого біжите? Не біжите, все добре. Гутарить хотів. Тут був гэтый монстр, яким була одна душа. Чого? Вас треба забити? А навошта? А чому? І що? Може, не треба було забивати? Може гэта для журналу зроблена гэта. Калі мы аднаго такога забілі для журналу, каб трэба трох было забіць, каб поўнасцю гэта прайсці. Так. І такім чынам ты знайшоў гэтае месца, дзе яшчэ такія вось істоты існуюць. Ну, зразумела. Даецца толькі для журнала. Мы можам гэта праверыць, так? Вось, апарыш. І тут бачыце, што тут ужо няма колькі патрэбна, каб гэты лор пачытаць. Сытнага тлуста яны запас у них ёсць. Так, і нічога не могуць мне прапанаваць. Ну, зразумела. У правый бок хотели мы порухаться. Бежим туда. Доследовать ту маленькую нашу локацию. Мне кажется, там у тым боку кристалличная локация с розовыми кристалликами, с джемами. Как намацывать джем на хлебушек. Ой, куди? А в этом боку что? Такие непозначенные. Там кисир. Кисир и цибуля. Там есть гэты... я не туды цалкам пайшоў. Гэта прасторны крэтынізм.
Добре, што ёсць компас, што паказвае, дзе я знаходжуся зараз. І трэба мне хелспойнты вярнуць. Так, тут прыйшоў да нас госцікі. А, тут цемра, где мы нічога не бачым, і там зачыненая дзвер. Зачыненыя брамы, добра. Хутка да нас прыйшоў, каб не збегчы з кватэры. Так, а нам павінны ў правы бок мы ісці далей. А, мы памятаем, што там ёсць праход уверх, так, сюды. А, так тут есть лифт. Ой, это что такое? Шмат души нам дае. А тут лифт есть. А тут гэтае место, что там? Там якаясь виноградина. А пакуль мы не у нас няма, наверное, гэтага удара ўніз. Можа, тут ёсць даш уніз. Угу. Хавайце, у нас тут есть секретики, таямнічыя тайны. Ты мне нічога не скажешь новага, так? Рад тебе бачыць. Я таксама тебе рад бачыць. Ты працуеш, мы таксама працуем. Ну як працуем? Даследуем гэты свой свет. Зараз пойду яшчэ вышэй. А тут не памятаю, что тут таксама быў. Ты незручны вораг. Гэта ведаеш, ты мяне зараз аб'еш. Даў мне па шапцы. А, мы тут што знайшлі, таксама выйшлі. А ось там. А можна было тебе адпрыгнуць і залезть ось туды, не? Я паспрабаваў, але ж Лаўцан знаходзіцца вельмі далёка. Я, можа, памечу сваю тэорыю, каб, можа, не забыціся пра гэта. На всякий выпадак. Гэта ты патрапіў, гэта не я цябе забіў. Опс. 400. Ну 400 гэта не 1800, якая нам патрэбна. Ось, там яшчэ ёсць булаўца, якую можна паглядзець. А тут у нас яйка гэта чорная таксама. Храм чорнага і яйка. Яйка. Давай змагацца з тобой, не? Не хочешь. Не хочешь с нами гутарить, не хочешь с нами змагаться, туди идем далее. Жучки-павучки. Ось, я там памятаю так само, что есть. Так, мы знаем, что тут есть павяроўцы, а ось тут дзесьці было, я себе позначаў, что может быть так само место, как потрапить вверх. Ось оно. Чиняйте. Да? Ось секретики. Таямнічыя, якія все ж таки мы доглядели. А тут что? Ой, так это трэцы так само патрэбныя. Може их так само позначать.
Я памятаю, што мы іх дзесьці таксама бачылі такое. Можа дрэўца пазначаць вось такім вось жоўценькім. Пазначым, можа трэба будзе знайсці якісь так квест будзе, каб все прайсці гэтыя дрэўцы. Добра. Можна таксама пайсці і атрымаць узнагароду за нашага вызваленага сябра. Можа кусочак маскі ты мне даш, ці пакуль толькі... О, шмат тут меня сыпаў грошыкамі, дзякуй вялікі. Нас уже ж так шмат тут. Так, і такім чынам. О, такім чынам, калі у нас ёсць лаз, мы можам прайсці ў адваротны бок, калі мы патрапілі ў самым пачатку, ідзем уверх. Гэта я дакладна памятаю. Я дакладна памятаю тут. О, тут можна так типа прайсці. Гэта таксама дрэўнасці. Каму патрэбны гэты дрэўнасці, ніхто не казаў. І вось мы тут. Як твае справы? Ты адпачываеш, зразумела. Цябе што-нибудь ёсць цікавае? Чога нема? Я зразумеў. Зразумеў, гаспадыня моя. А у тебе что-нибудь есть новое для меня? Центр Холмнеста. Добро. Почнем. Жучок, может у тебя что-то есть? О! Вось таксама, гэта светамушы фонар, ліхтарык гэта. Вось нам ліхтарык гэта патрэбны, таму што мы можам прайсці вось гэта там свяцілішча ёсць. Ой, ну грошай, конечно, шмат. Ты меня просіш на гэта. Зараз хутенька тады ў левы бок. Вось тут мы можам уверх, так? Можам ці не? Можем. Вяртаемся навошта, каб там ёсць перевал. Мы тут король, граница, мяжа, павінуйся нашим законам. Яшчэ раз. Каб даглядзець, можа штосьці цікавага знайсці. О, ну тут вот есть. Есть что-то, что мы не побачили. Яшчэ. О, я памятаю тут. Мы были, атрымалі дадатковые здоровьица, мы там упали. Ну, еще раз пройдем. У гэты бок. А, тут нас гэта навучалі нас, так, этому. Навучалі нас гэтаму шмат, а мы тут таксама былі, праходзілі тут. Во, у нас тут не было. І мы знайшлі яшчэ якийсь дадатковы амулет. Цікава, калі мы блізка да таго, каб нас забілі, тады мы можам атрымаць гэтую сілу. Цікавая здольнасць. Як вы, гэта цікава, што мы тут знайшлі штосьці яшчэ
карысныя. Тут таксама. А я не памятаю, что тут был такой шлях из дэшаў. Незразумела. Незразумела, не памятаю. Лишь зразумела, што мы, здаецца, ўсё тут набылі і нават знайшлі амулет дадатковы. Не упэўнены, што можна будзе падняцца па той па тым сцянам дакладна. Такім чынам тады вяртаемся. І можна пайсці да зялёнай трапы, таму што там таксама, мне здаецца, ёсць штосьці для гэтага нашай новай здольнасці карабкацца, чапляцца да сцен, так? І там мы можам нафарміць яшчэ больш усякіх грошыкаў. А мы можам выкарыстоўваць хуткае перамяшчэнне. Адчыняйце свае кішэні. Так, ідзем сюды. І у нас адкрыта вось тут хуткае перамяшчэнне, вось там унізе нават ёсць. На мапе можна нават дакладна паглядзець, дзе яшчэ будзе хуткае перамяшчэнне. Чамусьці мы не адкрылі хуткае перамяшчэнне там, дзе медузкі ёсць. Мы зелёную тропу полетим. І вось мы тут, можна паглядзець, куды мы можам залезці зараз. Можам прайсці там у ніжні закуток, у левы бок, там, дзе мы не адкрылі. І таксама вось там, дзе красная біпка. Чырвоная біпка, прабачце. У верхнім закутку. Добра. А тут што? Можа тут яшчэ штосьці схавалі? Не ўсё хаваецца у кожным баку. Тут не схавалі нічога. Вельмі файна я тут спрыгнуў. З гэтага закутку ці ёсць нешта, што няма. Не перашкаджае мне, калі ласка, так. Здаецца, я б схаваў што-небудзь, але я не бачу. А вось тут? Ну, буду спадзявацца, што там нічога няма, нічога мы не прапусцілі. Махнаты звер, я памятаю, я забыўся пра цябе. Махнаты звер. А там чаму пін? Можа, я не забраўся праз пін. Так, паглядзім зараз, што там за пін застаўся. Каб туды прайсці, трэба в гэты бок. Это наша бусінка. А, вось тут таксама гэты вораг. Уже не памятаю, як ты б'еш. Тебе таксама шмат падае. Ці ты мяне заб'еш, ці я цябе заб'ю. Тут ёсць свет. Ось тут так.
дзе памічаў, аднак я не бачу. Тут не магу уверх палезці. Але ж тут схавалі. Хавалі глаз чамусьці. Ну, пакуль нельга затрапіць, пусть яшчэ можа пін тады сняць. Дакладна, што вялікая такая цёмная пустота. Так, яшчэ раз спрабую. Ну, не атрымліваецца, добра. Тады знімаем гэты пін. Гэтую булаўку з гэтага месца дакладна. І мы хацелі пайсці да чырвонага піна. Каб яшчэ раз паглядзець, ці нічога мы там не убілі. Тут мапы так нема. Чапляемся. Не памятаю тут таксама. Вось, а тут памятаю, што тут штосьці ёсць, так? Добра. А там далей? А тут далей нема, тут у нас была пастка, так. Можа тут не б'ецца? Не б'ецца, але з левага боку таксама не б'ецца, што немальна шмат у нас здароўя. Зараз надбрыдзем кудысьці, каб нас пабілі тут хутка. Ці забілі. О, таксама ці тут знайшлі. Выратавалі цябе, а тут што ўнізе? А, гэта ты нас вяртаеш туды, добра. Можа тут таксама ёсць такой? Цікавы лаз нема. Ну, тады зараз хутенька яшчэ раз абяжым. Так, жахлівая якаясь тут атмосфера. Не разумею, дзе мы нават бадзяемся. Уцёсы, якія ваююць. І зноў тут яшчэ ёсць дрэўца ёсць. Ці магу ли я таксама пін гэта выкарыстоўваць, тут каб мы ведалі, што тут ёсць дрэўца гэта. Не хапае мне тут музычнага гэтага суправаджэння чамусьці. Гучны толькі ветрык, мне здаецца. Можа тут будзе якийсь ворог, які нам дасць мальтышчу, якую нам не хапае на ліхтарик. Ось так тебе, ось так. Так, тут таксама секретики. Высшие істоты, гэта словы лишь для вас, амаль толькі для вас. Гэты проклятой пустоши нема конца, за яго мира сусвета нема. Тыя, хто
по галубству сваёй вырашыць перадолець пусташ, заплацяць усім, што ёсць. Розума ім каралевства. Добра. Папярэджванне, гэта нам вядома. Ой, што тут цікава яшчэ? Дзённік странніка, добра. Тут. Пачакайце, што з левого боку было? Адчыняй. Тут хуткі гэты. Хуткі шлях. Вядома, вядома. Біцца будзем ці не? Я спадзяюся, што не. Тут што за куча? Так, мы кагосьці знайшлі. Труп. А тут не будзе як іглачэлі, каб лор паглядзець і штосьці з гэтым трупам зрабіць? Навошта? Просто намалявалі. Історыю нам ніяку не распавялі. Можа ён воскрэсне. Зразумела, што нічога не зразумела. Добра. Тады ідзем далей. Ідзем на пляцоўку. О, тут не хапае мне адзін здароўя. Зараз адновім тады. Куды яшчэ? Вышэй. Яшчэ мы тут былі. От таксама як у Сілксонгу гэты раскіданыя паперкі, так, які замалёўвае гэты уладальнік мап Корніфер. Насалоджваешся свежым паветрам. Ты мне зараз мапу, так, таксама даш. І гэта як чакра ў Сілксонгу. Яны нават усё гэта зрабілі паспяхова, проработалі першую гульню і ўсё ўжо зарабляюць шмат грошай на гэтым. Таму што вельмі шмат падобных механік. О, што гэта такія? О. Тут нейкая сцемара. Тут таксама трэба ліхтарик, так? Ну, тады не пойдзем. Без ліхтарика будем ведаць, што тут таксама нам патрэбна. Я, можа, таксама пазначу, што гэтае месца цёмнае. О, цёмнае. Цёмная біпка вельмі зручна для гэтай сітуацыі. А на мапе было позначено, там есть лаўца. Было бы добра да яе дайсці. Таму што мне здаецца, дзесьці будзе бойка. Дзесьці недалёк будзе бойка. Каб увесь гэты шлях не ісці, тады можна гэтага пазбегнуць. Вялікі розум. Так, падагрэліся. Панапруджваліся. Што вы тут хаваеце, якія таямнічыя шляхі. Ну, тут таксама штосьці ёсць. А не, нема нічого. Так.
Где ловца? Ловца где-то унизе. Тут великая локація, мені здається, вельмі просто штосьці пропустить буде. Грязмут унізе? Што гэта можа пазначаць? Можа ёсць хуткі яшчэ якісь-то шлях да гэтага. Так, мы тут зараз вниз, так? Вось тут. Пройсці ўнутр. Да. Ось тут. Шмат намалявалі тут. Мне было б цікаво туди вгразнути, як тут можна було б пройти. Може тут есть. Ты меня не забьешь? Будем махаться? О, это мастер гвоздя. Ты можешь мне что зрабіць? Навучыць, як мы можем гэтым гвоздикам орудовать, гэтым клинком. Якая сустрэча? Свярэпы ваяр. Так, ну мне уже траплялись гэтые разные битвы. Изучить техніка Почекайте, гость. Як гость. Гость закладно не так буде. Так, хутенько. Цвік. Ну, што я пра гэты гвоздь? Калі гэта цвік? Хто не ведаў? Так, дзякуй, Джакомас. Бо калі вы бачыце, што шмат русізмаў з мяне прэ, то мяне папраўляйце, я буду вельмі задаволены, каб выкарыстоўваць гэтыя нашы прыгожыя словы. Так, мы штосьці вывучылі. Ураганны удар цвікам. І таксама у Сілксонгу быў гэты момант, калі нас таксама навучыла булавачніца гэтым моцнаму удару. І што? Як? Пропустил. Так, ну гость. Так, это моцный. Ничего себе тут. Это вихор. Ну, тут на як у Харнет. Харнет у розныя бакі. Мне здавалася, гэта рабіў так все. Больше тебе нічога. Дякую, ну дякую вялікім. Мы знайшлі, можна туды выкарыстоўваць гэты моцны удар. І прысесці можна было, а можна было не прысесці. В гэтым сэнсе не шмат. Ну все, трымайце свае костачкі. Я іду, і у меня есть гэты моцны удар. О. Ну все, ніхто не спыне. А ці можем мы там прыгнуць? Рядом, каб зразумець, ці ёсць гэта хуткае перамяшчэнне, ці не. Ляцім. Дзе мы апынемся? Перавал караля. Вось яно як, так? Зразумела, што такім чынам нас кідаюць у самы пачатак. Трэба было да гэта даведацца, каб зложить гэтую всю мапу таким чынам. Зараз будем тады яшчэ раз праходзіць гэты шлях, мне здаецца, так. А тут ёсць секретики.
А тут мы были, мы тут атрымалі. Атрымалі то, што нам патрэбна было. Даследуем лакацыю яшчэ раз, каб дакладна разумець, што мы нічога не забыліся тут. Здаровіцца будзе. Дакладна будзе яшчэ здаровіцца, якое мы ўжо таксама згубілі. Але навошта нам яно? Не зразумела. А як мы тут усе перапрыгнули, если калі у нас даша-то не было спачатку? Мне не зразумела. Як мы тут траплялі, пераходзілі. А, мы шлі мабыць, у гэтым боку, а там было зачынена. Всё. Зразумеў. Зараз зноў бяжым до нашага коніка і зноў до зялёных троп. І зноў да зялёных троп, каб нам вярнуцца ў ту лакацыю, адкуль мы прайшлі. Можа там было хуткае перамяшчэнне у левом боку, зараз глядзім. Прыселі і яшчэ раз. Тым жа шляхам. Бяжым. Зараз спрабуем выкарыстоўваць гэты моцны удар, но мне здаецца, чамусьці на гэтым звері махнатым яно не вельмі спрацавала, але ж можа спрацуе над тым ваяром, які нас заўсёды б'е. Так, я готовы. Давай махацца. О, так у тебя таксама шчыт ёсць. Махацца будзем, не? Меня навучила майстар. Мне здаецца, калі у ворага ёсць шчыт, то гэта ніяк не паўплывае на паспяховасць бойкі. І ты ўсё раўно атрымліваеш люлей. Так, мы памятаем, што там ёсць дадатковае здароўіце, а тут можа ёсць яшчэ месца таямнічае. Нема. Пагрукались, пайшлі далей. Знов хтось і пішав, гэта ты? Ты, дакладна ты. І зноў мы тут, вось, мы знайшлі той шлях. Мы падняліся, но мне здаецца, там яшчэ ёсць платформы, которые дазваляе нам яшчэ ў левы бок прайсці. Зараз будзем даследаваць. Ці магу я... А чаму даш адбыўся ў левы бок, калі націскаў направа? Не зразумела. Я спадзяюся, што мы ідзем у верным накірунку.
Так, і ось мы выйшлі. Што па нашым гэтым пляцоўкам? У левым баку што ёсць? Ой, тут яшчэ штось ёсць. Гідр караля. Гэта што? Гэта таксама дрэўнасці ці не? Ці гэта... А, таксама гэта дрэўнасці. За дрэўнасці, можа, нам дадуць грошыкі, так? Ну, каму гэтае патрэбна, мы не ведаем. Ой, там ветрышча. Зараз адбудзецца так, што там з левого боку та і нічога няма. Але гэта не дакладна. Каб не вяртацца зноў, трэба ўсё паглядзець. Можа, калі ўлева тут прайсці было проста вось гэтыя трэжары пазнаходзіць. Толькі для гэтага быў сэнс сюда ісці. А як там патрапіць-то? Каб не пакутвацца, можна абысці. Можна абысці яшчэ вышэй. Вось там што. Ну тут трэжары, гэтыя трэжары. Зноў. Так, што па мапе? Так, ну, кажуць, здаецца, што гэта было ўсё дарма. Усё дарма. А што у нас у... Вось там? На мапе вось тут што у нас? Можам мы тут і зайсці? А, чорным я памячаў... А, я памячаў, калі цёмна, так? Нам патрэбен ліхтарык, каб у гэты бок далей прайсці. Добра, тады мы ідзем набываць ліхтарык. Ідзем, можа быць, сколькі у нас зараз ёсць па... Ой, яшчэ 1000 патрэбна, 1000 патрэбна. Тады ідзем да зялёных троп, ідзем уніз. Каб прайсці ў левы бок. Там, мне здаецца, ёсць штосьці цікавае. Ну тады десант. Хуткі десант будзе тут ці не? І мяне заб'юць. Ось так заўсёды, калі хочаш хуткі десант, заўсёды трапляеш на ворагаў. А, ось там мы здольнасць нашу атрымалі, добра. Ну, я моцны. Трэба толькі пра гэта памятаць. Калі шмат чаго дадаюць, ты потом запамятаеш, як гэта выкарыстоўваць. Было бы добра, калі б тут быў хуткае перамяшчэнне, але здаецца, што тут яго няма, таму прыйдзецца ісці такім чынам у адваротны бок. Так, я прайшоў сюды. Паў. Hello, guys. What are you doing? Не зачепіўся. Вось, мы павярнуліся да зялёнай трапы. Ну і такім чынам ідзем у самы низ, мне здаецца. Ой, далёкі шлях. Было б
гэты ліхтарык, можна было ў гэта каменнае свяцілішча дайсці, паглядзець, там таксама штосьці будзе прывабнае. Но нам павінны грошыкі набыць, грошыкі. Дайце мне грошыкі. Так, няма вайра, таму што мы яго забілі, можна набыць хуценька сябе. А як ты набыеш, калі ты не садзіўся на лаўку, так? А ніяк. Я толькі спусціўся, ты ўжо бяжыш да мяне. Так, выбуховая. Так, ёсць месца, дзе адпачыць. Я б адпачыў. Каб не забілі. Так, яшчэ ўніз. Так, трымай. Ой, что это? Что-то я не взял там. Вы бачили? А як-то? А нельзя зачепиться? Было бы добро зачепиться. Зараз тут заб'юся, але ж мне... Ну, може, калі б я за стену зацепіўся, ці магу я чапляцца, я бы мог оттолкнуть. О, так. Так, месца цікавае, месца складанае. Месца челленджовае. Ці хопіць мне дашу, каб запрыгнуць. Ну, добра, што там лаўка ёсць не здалёк. Зараз еще раз поспробуем. Мне такие месцы привабливают. Докладно. Так, правый бок. Так, мохнатый зверь там есть. И не хопить мне все равно. Будет двойный даш ці ў этой ліціне, но я паспрабую яшчэ раз. Вы бачылі? Печать Халлоунеста. Гэта дрэўнасці, так? Зразумела. Будзе цікава, калі я адсюда яшчэ і не выберуся. Добра, што чекпоінт з другого боку зроблены. Надзеўшся ў грошах, так, грошы яны вяртаюцца, калі ты сваю чорную душу вяртаеш, калі паміраеш. Вот тады мае сэнс не паміраць, калі ў цябе ты ўжо памёр і душы ў цябе няма, і тады ўсе грошы тады ты згубіш. Але тут ёсць банк, як з коканам, так, як у Сілксонга. Здаецца, гэта наадварот, не як з коканам, а як... Тут душа зроблена з коканом, ты зразумеў, так, што тут першапачатковая гульня была Hollow Knight, так адбылася, што мы першую, другую частку прайшлі і так будзем блытацца. Добра, так, далей да лаўцы, ідзем да лаўцы. Можа, да банку дайдзем. Чынам, а банк быў, мне здаецца, у лакацыі з медузамі. Вниз? Так, ты зашел вниз. Можно присесть. Каб далёка не бегчы, так, а тут ёсць.
Звычайна тут нема таямнічых лазаў. Вось тут можа быць. Алло. Не, таксама. Так, ці ёсць махнаты тут звер наш. Есть маленькие мохнатые зверы. Пробачьте, так. Мне просто цікаво, что с нашей вот этой новой здольностью ці может быть дзесьці так само сховали от нас таямнічыя всякие рэчы. Нельга зачапіцца. Так, там все открыли, а тут мы ведаем, что трэба праз гэтых наших вялікіх жукоў прабівацца. Вот прыгожае число грошикаў. 3 восьмерочки. Можно назирать. Мы тут чапляемся за наше жыццё. Вось, і гэтае месца, дзе мы не без гэтага чапляння да сцяны не змаглі прайсці далей. Ось так, яшчэ кавалачак маски. Так, гэта першы кавалачак маски. Другі ўжо? А, гэта не маска, гэта на сосуд. Я памыліўся, так. А тут можна хуткае перамяшчэнне здзейсніць, да? Здаецца так. Но можна было гэтага не рабіць. А, гэта праход у адваротны бок. Яшчэ не, ну добра. Поторопился. Чекаем. Так, там мы докладно все поглядели, ці не? Так, поглядели, а там мы пали так. Мне здаецца. Я лічу, что мы можем ісці далей. Тут были наши земли, але бледная істота ўзяла ў сябе пячоры далей. Шчырым наши грозы, трымайцеся до гэтага месца. И что? И все, на этом все, что вы можете мне пропоновать. Не, я так не гуляю. Трымайся далей ад гэтых мест. Ну, таким чынам что? Таким чынам мы потрапим на тое месца з другой локацыі, здаецца, так? Мы тады зараз будем ісці ў адваротны бок.
Мышцы может 6. Калі прыгнуць, прайсці, зараз хутенька прыбягуся. Каб удакладніцца. Не. Не. Навошта? А, ну все. До чекпоинта. Там, где есть кавалок, пробовать вверх, вот тут, так? Я что таки? Тут я прыгаю, а тут якась стена. Что, глич? Небачная стена. Я ось думав, що тут щось є, а тут нічого нема. Ну, здається, що... А що по мапі? Ну, по мапі, що може бути десь уверху так само є якась пустота, але ж мені тут не пущає, не чіпляється так. Добре, тоді, коли тут усі дирки погрукалися, можна йти туди далі. Ну, як далі? Йти в відворотний бок. Туманный каньон. Было бы добре бы все-таки до 1000 все ж таки дойти. И так само бы добре было тут не сгубиться. Оп, хей, лей. Чекаем транспорт. Дочекалися. Что ж складане. І... Ну, гэта было прадказальна. Але ж гэта не так далёка, дзе наша лаўца, так? Добре. Да, добра было зараз не памерці, но калі гэта мы кажам услух ці пішам у чаціку, гэта заўсёды адбываецца. Ну, не так далёка, маглі яшчэ складаней там памерці. Там шмат транспарту трэба было б чакаць. Зараз хутенька дабяжым. Павернем свае. О, так у банку я ж клаў тады яшчэ 300 грошыкаў. Так прыемна ведаць, што дзесьці яшчэ ёсць твои грошыкі на банку, так? Банку. Иди ко мне, мой родный. А там може внизу еще что-то есть? Не, хутки даш не дозволяю. Может быть там был секретик, а его нема. Так, вертаемся, не губляемся. Ну что, туда идем до Туманного каньону. Тут мы везде все поглядели, везде почаплялись. Ліхтарик, гроші пока нема на гэты ліхтарик набыть, але треба его набыть докладно. Мы ведаем, что есть у верхней локации, где пройти с ліхтариком, и у каменном святилище так само. Идем до медуз, якія забивают нас, так? Докладно. А где ж гэтую 1000 можна было б набыць? Мне цікава. Ще нема мапы гэтай вобласці. Мне цікава, так. Незручна. Але ж мы ведаем, што там ёсць хуткае перамяшчэнне.
дойдзем до хуткага перамяшчэння, паглядзім. І такім чынам яшчэ паглядзім, ці можам куды-нибудь таксама з гэтым прышчэпкай нашай дайсці. Вось я пра гэта казаў, што тут дзе вялікія медузы, яны нас занадта моцна б'юць. Ці мае сэнс туды ісці? Я не памятаю дакладна. Не пойдзем. Ці можна там зачапіцца? Сярэдзіне. Можна было б праз NPC зачапіцца, але я не ведаю, што там вельмі маленькая прастора, каб там штосьці можна было схаваць. Карыснае, цікавае. А мы ідзем до хуткага перамяшчэння. На табе. На і мне. Не будем казаць гэта ўслых, але мы разумеем, што трэба тут рабіць. А вось тут можна ці зачапіцца, можна зачапіцца. Тут ёсць таксама манеткі. Але ж далей мы не пройдзем. Тут, мне здаецца, будзе здольнасць, калі мы будзем плаваць у гэтай вадзе гарачай. Так, мы не кажам гэта ўслых, но мы набылі яшчэ одну адзінку здароўя, але адна ж, калі мы патрапім на вялікую медузу, нам гэтага не хопіць, а вот 3 можа нас гэта выратуе. А вось тут наш банк знаходзіцца. Верніце наши грошы, не? Или пакласці, можа, грошы, якія ў мяне зараз, які 100% вы бярэце з таго, што вы трымаеце, бо калі я сустрэну якогось ворага складанага ці боса, тады будзе вельмі непрыемна влажыць. Укласці, сколькі укласці? Давайте укладзем пакуль. І тады будзе сколькі? Гэта будзе 1200 і патрэбна до 1800 яшчэ 6 сотен знайсці. Ну, добра, што они не беруць ад сотак. Гэта прыемна, гэта прыемна. Паклалі наши грошыкі тады сюды. І нам патрэбна яшчэ 6 сотен знайсці. Можа пайсці нафарміць іх, каб ліхтарык атрымаць. Мы зараз па мапе паглядзім, ці ёсць у нас эра, якую мы не даследавалі. Можна вот пайсці на лаўцу, вось на ту, таму што чамусьці здесь гэтая вёска багамолаў адресавалася, а там нічога не намалявалі нам. Каб цікавее было фарміць, каб можна было даследаваць такім чынам. І такім чынам, ведаеце, што мы можам зрабіць? Мы можам пайсці нават не туды спачатку, а пайсці вось сюды. Мы можам чапляцца, а там ёсць месца, дзе можна прачапіцца і пайсці вось да гэтага. Я не ведаю, хто это. Ідала. Зараз пойдзем даведацца, што гэта там такое цікавае. Нас дакладна там не былі. І вось тут таксама я вспомню, што там ёсць рэштак масткі. А як? Вось. Спачатку, ну гэта вельмі непрыемна. Так, это блізка, трэба адысці трохі. Яшчэ трохі адысці. Вось. Ой, гэта будзе складана. Добра, што на лаўцу прыселі. Это не з першага, мне здаецца, я гэта ўсё зраблю.
Ось першая масачка додатковая. Можна буде яшчэ себе единицу здоров'я таксама набыць. Так, ты мне нічога цікавага не распавядзеш. Мне патрэбна здаровіцца. Ось гэта здаровіцца і пабеглі, паглядзім, што там, можа, вораг які-то, можа... Мне здаецца, даўно не было боса якогось. Апошні бос, які быў, мне здаецца, быў на лакацыі перапуцця, гэта перашляхоўе заблытанага. А ў астальных лакацыях мы не вельмі шмат біліся. А, гэта грыбная лакацыя. А, так это грыбныя пустоши, так. Зразумела, зразумела, куды мы прыйшлі. А нам які бок? Уніз, так? Унізе мы тут зможам прайсці? Можна было туды на адваротна ісці, а так там занадта доўга ісці. Там зачынена. Не сюды туды. Сюды нам патрэбна. Ось, так? А тут мапа мы знайшлі. Кёрніфер наш пайшоў далей даследаваць гэтыя ўсе месцы. А мы павінны прайсці вось правы бок. Зараз. Ляцім. Рыбочак. Не. Можа ўправа сюды, не? А як то? То не атрымалася? Не, ну дакладна. Я б схаваў што-нибудь. Калі б была б моя воля. Ты все выбухаешь. Так, это атомные гэтыя снарады. Трэба пазбегаць. Так, і вось. Вось мы бліжэй да того месца. І вось мы тут. І вось мы можем тут прабегчы сюды. Грибочек нам докучае. Не докучае грибочек. Ой, тут платформер пайшоў. Пайшоў гэты пакуты пайшлі. Ось. Так, ты я тут хутенька. А як там, не? Што там яшчэ таксама? Ці здолею я зараз з маімі гэтымі ўсімі штукамі. А, там не такая маленькая пляцоўка была. Так, тут мне кажется, что может быть нават будет бой, потому что тут есть такое место, как душу набыть. О.
Так, а ну відомо. О, как мы не покутывали, тут зробили мостик. Дякую великий. О, зрозуміло чому. О, а де у нас цалкам лаўка-то будзе там вельмі далёка. Навошта вы так зрабілі там? Надо было, можа, у верхнюю пайсці было, там бліжэй было дагэтуль. Угу. Так, на мяне давіць последняе жыцце. Так, але ж мы здолелі. Але ж последняе жыцце то. Так, не кажыце, што там яшчэ трэба... А, ну зараз будзе мосцік. Гэта вельмі прыемна. Што тут у нас? На углубленне ставіць герб горада. А, мы дзе-то знайшлі яго, так? Герб. Ты ж не будзеш? А, герб горада, ты кажаш, што я магу прайсці. Лаўку будзеш мне даваць ці не? Ты яшчэ зачыніў, ну всё, мне капец зараз будзе. Это дакладна капец, калі тут не будзе лаўкі. Навошта я прыйшоў сюды? Так. І тут ні лаўкі няма. Тут якісь гэтыя грошыкі. Мне загубіць моя гэтая жадная істота, моя сутнасць. Дайте лаўцу. Калі ласка. Вельмі вас малю. Так бачу пачварану, якое зараз мне заб'е. Так, добра. Так, ты залез. А ты отойди от меня. Отойдите, не чапляйтесь. Но дякую Богу, что вы тут есть. Я трохи обновился. Нема мапы гэтай в области. И тут зачинено. Окей. Так, ты какие-то моцные? Ну, не вельмі моцные. Одно забрал, одно я обновил. Ага. Выдатно. А вот что я это заробил? Так буде видатно наадварот. Так, ти там бігаєш. Ви триваєте час, каб я тут покутував і не тримав лавку. Каб відпочити. Поможите мне. Ой, вы тут... Ой, не треба. Ой, не треба, ой, не треба. Ой, не треба. Не подходь. На тебе. Либо ты меня, либо я тебе. И вот это... Помылка нам... А, ну вы зачинили двери, и вы кажете, что я могу почать с гэтага моменту. Ой, вялікі дзякуй, такое было і ў Сілксонгу у некаторых момантах. Так, і гэта вельмі мне спросціць жыццё. Што, я гатовы махацца з табой. У меня есть нават моцны удар. Просто яго распавяду, як ім карыстацца, вось.
Ховаемся. Кто меня забил тут? Кто такі дрэнны сябе паводзіны свае гэтыя рабіў? Так. Ну добра, што мы тыя нашы все грошыкі-то ў банк паклалі, інакш калі было б больш дрэнныя абставіны, тады мы ўсё гэта згубілі, так? Трэба заўсёды класці грошы ў зберагальны шот. Што, працуеш ці не? Там ёсць штосьці, так, вернісь яшчэ. Так, брамы, яны запечатаны, ніхто не увайдзе, ніхто не выйдзе. Так, гэта залустны намёк, што нам будзе балюча. Вось лаўца, да якой я не дайшоў. Так, вітанкі, як твои справы? Мы з табой уже бачыліся ў другіх лакацыях. Столица Минск. Мой сябар, какое же так месца ты можешь знайсці якісь подказки для многих таямніц? Не вельмі хочаш далей, да, ісці? Жах тебе трымае. Тады што? А будзе тут хуткае перамяшчэнне? Мне б хуткае перамяшчэнне, да мы ліхтарык набудзем, мне здаецца, тут яшчэ пазмахнемся з гэтымі хлопцамі. У нас будзе ўжо 600. Мы зможам пайсці наш банк і набыць нашы цікавыя рэчы. Тут што ёсць? Ну, тут далёка падаць. Ой, што гэта горад? Горад слёз. Будзем шмат плакаці. Было бы яшчэ добра пачуць гэтага нашага сябра, які мапу робіць. А мне здаецца, можа быць у левым баку ён. У меня такая чуйка ёсць. Не пяе ніхто, вы не чуеце? Не чуваць, пакуль не чуваць. Трымлівайце. О, што гэта? Што гэта, арэна? Это шмат цвікаў тут. О, гэта будзе коннекшн з лакацыяй з грыбамі, так? Грыбы. Бачу грыбы. Это выглядае. Чую, як будзе кузнец па-беларуску. Каваль, так? Кавалі. Дзярэўня Кавалёў, дзярэўня вёска Кавалёў, гэта ж нас, гэта Demon Slayer верх. Яшчэ адзін цвік на... Тебе прыходзіць, так? Ты каваль цвікаў. Так, давай, ты можешь мне... А, не. Тебе таксама грошы патрэбны. У меня нема столькі. Не хапае. Зараз паглядзім. Дзе мы можам гэта ўзяць. Чотири. З вас падает толькі 4. Этого недостаткова.
Ось так, хочеш набити ліхтарик, і щось тобі перешкоджає. Давайте я тут. Так, зовсім хриху не копає, так. Тримай. А навошта ти звалився? А я хотів твої грошики набити. О, тут ще так само є. Платформер. Але мені здається, тут з двойним прыжком потрібно це місце позначити. Я упевнений, що там так само щось буде. А як ми позначимо? Синеньким позначимо зараз. Десь тут були вороги. Вороги мені не хапає. Мені не хапає зовсім ніж трохи. Коли ми заточимо, тоді ми будемо менше наносити ударів, як вони померли, так? Буде менш потрібно. По тебе так само буде менш потрібно, не хвилюйся. На тебе. Скільки? О, два не хапає. Не, я не пойду покуль туди, мені треба заточити, бо якщо буде босс, тоді це нам так само життя спросить. Ну ось ти, так? Ти даєш 3. Все, і біжим. Ти зараз тримаєш 2 удари, а будеш тримати 1, мені здається, це які льотають. Така моя теорія. Но вона може бути недокладна. Ах, а ти що, ти так? Так, і пойдемо до коваля. Заточимо наш цвік. Наш клинок. Смертоносний клинок. Уже на шмат, уже на 20 болей отримали. Все, я набыл. Заробил тебе. Ой, не то натиснул. Ось тримай. Так, буде яка сцена, як у Сілсонгу. То же самое, они все зробили, только... Так. Зараз поспробуємо. А ти ще зможеш зробити? Тебе потрібна бледна руда, да? Каб не тільки гроші, але ж бледна руда, і ще й гроші потім. Ти будеш просити. Ну что, можем поспробовать. Ой, я тут могу вот и плавать, и она не горячая, это вода. Так, тут може есть так само таємничі лази. Так, тут 2 тримаємо, мені здається, раніше було 3. По тебе не зрозуміло буде, скільки тебе потрібно. 4, а мені той, хто льотає, потрібен. Глядіть скільки. Ось з одного на от удару. Ну, це приємно. Не буде тривати час. Так, будуть ли тут так само таємничі речі якісь-небудь? Ми зможемо більш хутко набивати. По тебе 4. Траплять можемо. Вы топитесь? Все, мы уже моцные, шмат чого дослідували. Ще би не траплять зараз на бойку. І я сподіваюся, що щось цікаве. Що це? Такі руки-боки, це буде босс? Руки-боки? Чи ні? Замочная скважина. І ось у мене щось.
ключ потрібен, так? Погнув. Ви бачили, погнув. Вправо чи наверх? Можем наверх, можем вправо. Все что-то так цікаве, как доследовать. Что это? Это якийсь фонтан, так? Фонтан слез, может быть. Тут Хорнет буде докладно. Там Хорнет Слейс махалася, а тут ми махаємося з ёй, так? Hakana Sagamos. Треба знайти могилки серед пеплу. Добре, так ти все, може сябруємо з тобою, так? Палом о рыцаре, о чорному сховищі високо над нами. З допомогою, так, Холунес буде стояти весь час. Там чорного яйка добавлен на картку. Что это позначает? Что? Это основний квест, який нам потрібно. Ви раєте мені туди заглянути, так? Добре. Вельми цікаво. Так, Шуга БТВ, Best Viewers Steambook, это хусня, Best Viewers на канале «Усі на месте» и на всех белорусских стримерах. Включая Міхася Гарезу, Рудзікова, я веду Лепуса, веду ще Nice Raven Chemistry і шмат яго яшчэ. Также яшчэ ёсць як-то гаспадарня Богема, уже забыўся. Здаецца, нават недавно яна пачала яшчэ стрыміць. Так, а мы можем поехать вверх? Что таке? Мы можем. Мы можем это здесь, что тут у нас так само цікаво есть. Но это не вельми шмат, просто тут так нам дали набить. А что тут? Там зачинено, так? Ну зачинено добре. Поехали. Это люк будет отчиняться, здається, так. Поехали. То можно пройти в правый бок, я запамятовал, что нет, нельзя пройти. Ну нельзя. Так, а по источнику так само мы поглядели, мы отчинили это черное яйко, как звертаться до наших истоков. Ну, тогда идем туда в левый бок. Зрозуміло. Зрозуміло, що зараз без хуткого переміщення далеко нам треба буде йти. І хотілося б так само набити 6 сотень. Нам 6 сотень було б доволі так добре нам это. А ось тут ми каталися. На этом лифте. Я бачив, що там можна було прыгнути у правий бок. Почекайте, може туди можна було б сходити. Я все уважливо держу. Ось тут. Виліті, ні? О, ти льотаєш? Ти б'єш моцно так само. Так, ну ось тут мы не доследовали. Что? Там
А, той бок мы бачылі, а там штосьці ляжыць. Можа яшчэ амулет? Пачакай, печаць... А, ну это древнісці. Так а хто у нас древнісці гэта збіраецца? Мне здаецца, да гэту часу мы не ведаем, хто гэта робіць. І у нас толькі ўжо гэты шмат рэчаў, што можа там будзе моцны рэворд, як у Сілсонгу. Ты блукаеш тут, ты блукаеш, бадзяешся, а ты лётаеш. Лётаеш, що моцна б'еш мяне. Адпачні. Ой, вялікія ворагі, моцныя, невядомыя. Баімся. А, гэта, ведаецца, мне знак фонтану, так? Так, что-то разбили тут. Трымаем мой коронный моцный удар. А тебе тоже так само тебе зараблю. Ой-ой. А можно я тут трохи себе здоровье зраблю? Так, і здаецца, мне здаецца, ўжо хутенька будзем скончваць ўжо паступова да кропкі. У нас будзе грошыкі на гэты наш ліхтарык, і мне здаецца, такім чынам мы працягнем з даследавання лакацыі цемры. Так. До лагічнай кропкі зараз дойдзем. Так, хтосьці пішыце, мне падаецца. Забілі нас, забілі, мы павінны зараз зноў прайсці гэты шлях, каб вярнуць нашу душу з нашымі грошыкамі. Я толькі вось не памятаю, які бок ты нам ісці, і даволі далёка. Я б распавёў, сказаў, што яны знаходзяцца. Ну і ўжо ворагі такія не занадта лёгкія, мне здаецца, моцна б'юць. Ой, тут шыпы ёсць, так? Таким чынам яшчэ, што яны яшчэ лётаюць. Цалкам непрыемна. Аднаўляем здароўіцца. Так, хлопчука гэтага не пайшоў адпачыць. Вось ты, вось як тебе з табой? Ты б'еш адзін раз, і я маю патрапіць тебе зверху, так? Хацеў я гэта зрабіць, але не атрымалася. Так, тебе можна зверху біць, і ты дакладна не трапляеш. Так, зараз забярем. Хлопцы, вы шо? Ну шо вы такие моцные? Хлопчуки. А можа я праз гэты так могу трапляць? Мухин. Яшчэ кидаешь, или ты другая? Ты, мне здаецца, ты не та, якая была.
Вертайся до мяне, я тебе чакаў, ты не чакала. Мы зразу вместе будем танчыць. Тут таксама я чую, яшчэ хтосьці пяшчыць. Трыста, ну засталося зусім не вельмі шмат. Так, што адбудзецца? Адчынілася гэтая дзвер, а з левага боку ці магу я? Так, я магу. Не магу, я не побачу. Тады трывай. Это такі доўгі шлях. Вярніце мне сюды, я хацеў паглядзець у левым боку, ці штосьці ёсць, каб не згубіць. Нема. Хуткае перамяшчэнне таксама адчынілася. Штифт ліфт ляціць, я тут быў? Ці гэта другі ліфт? Ой, аж там штосьці ёсць. Так, тут выбух. Термоядерное тухлое яйцо. Так у меня есть одно уже есть. Уже два таких у меня. Никто не еси. Чему никто не еси? Ой, навошта ось тут? Это все выбухи отбылись. Так, само. Набылі, дайте мне лаўцу, либо хуткае перамяшчэнне, да мы скончым ужо на сёння. Вельмі шмат прайшлі, вельмі шмат лакацый панаходили, мапы таксама панаходили. А, ось лаўца там кажа мне. Добра, зараз туды вернемся. Вернемся зараз туды, і я б яшчэ ўніз туды зайшоў, каб паглядзець на тупічок. А, вось тут таксама гэты кого трымаюць звычайна. Так это мне показываў, што тут ёсць лаўца, но тут нічога няма. Ты мне што там наслусіў? Десь што слусіў. А, можна яшчэ ўверх. А, вось тут зараз я бачу паперку. Паперку нашага сябра Корніфера, які нам намалююць. Ці я скажу, што намалююць. Лезь тут. Навошта вы тут прыйшлі все? Толькі тое, што я набыў себе яшчэ дадатковыя адзінку здароўя, меня выратавала. Корніфер, дай мне мапу, каб паглядзець, куды тут ісці, копію. У тебя ж цены все растуць і растуць. Вы кажаце, што там ёсць хуткае перамяшчэнне і мне трэба там туды дайсці да лаўцы? Вы што? А, нет, таксама што гэта? Часовая лаўца? Или тут типа тебе трэба за грошыкі? Шмат грошыка ўжо забралі ў мяне? Или калі ў мяне не было гэтага? Не было б... Я пакутаў далей. Добра, так, добра, дойдзем до... Куды мы дойдзем? Мне здаецца, можна было бы паспрабаваць, вось тут пока мы памятаем прайсці ў правы бок. Зноў все мои грошы забралі, а мне-то 6 сотен патрэбна. Будем тут і наступнай серыі тады набываць. Вось тут мне цікава, што ёсць. Я спадзяюся, што тут няма нічога складанага. Але тут якийсь тамах. Это музыка была такая чароўная. Мак
такі себе. Святилище душ. Ой, сколько шмат мы уже тут глядели. Вернися. Идем до хуткого перемещения, так? А униз ці можете униз? А як тут униз ці уверх? А, треба... Не. Що вниз можна потрапити? А, ні, гэта ліфт тільки уверх ідзе. Добре, ідем до хуткого перемещення і на гэтым скончуем. Все. Ставим себе мету. А, тут треба ключ яшчэ. О, там якось теж цікаві речі ёсць. А ці магу я? Наверное, не магу без другого прыжку гэтага зрабіць. Можа, таксама трэба гэта пазначыць, каб не забыціся пра гэта зараз. Я пазначу і все, і тады вернемся тады вниз. Святилище. Ну, то ведаем, что там еще каменное святилище, тут святилище. Тут докладно мы уверх. Хотели бы уверх. А, больше только мы не маем тады. Летим. Летим до хуткого перемещения. Ось тут нас так само не было. О, мы тебе само памятаем, зод могучий. Так, ты меня обраджаешь, не обраджай, будем махаться с ним. Ты просто таки нам твар, який знайомий, так, каб ми не хвилювалися. Тут уверх там гриби, там місце з грибами. И любимые грибы. Так, я тебе памятаю, что-то тут. Это новая локация, але ж ты казал, что я кабусти тут был, а на самом справе меня тут не было. Тут есть древце. Древце. Ой, почекайте. А чому нема паузи тут? Ніколи не буде, так? Древце треба позначить. Потому что мы потом ніколи про это не вспомним. Далее повышение. Правый бок тут так само. Печори, гэтые печори. Хто живе тут? Не зрозуміло. Тут можна вверх? Я бы казав, что можно было, але не. А с левого боку что? С левого боку смерть. Смерть. Главное, как меня этот челик не забил. Я, наверное, жадал это зробить. Это что, пики? Не. Добре, что не пики. Пики точеные. Секретиков нема. Таємниць так само нема. Так, куди далі? Ось тут щось, на що це зробили. Геймдизайнеры. Так, это я потрапил по тебе, ты летишь до меня. Ты не потрапил, я б тебя потрапил. Забрав мою одинку здоров'я. Так, мне потрібно поглядеть, что з правого боку, и потім ідем. Так, ти що ховаєш? Знову якісь речі таємніші, так? Вмирать не хотілося би зараз. А, простий ключ. Ось, простий ключ, який можна відперети. Простий замок, який ми бачили внизу. Добре, ми його знайшли. Гэта застанеться у нас на наступний раз. Где гэта хутка перемещение? Там зрез.
Вы кажаце, чтобы я на пікі тачоны пайшоў, так? Добра, а магу? Так, магу. Вось, так, я зараз яшчэ пагляджу, штосьці там у версіі ці ёсць, ці не, можна было на сам рэч, можа там таксама секрэт такі праз ніжні удар гэта зрабіць. А вось мы так шмат намалявалі, і вось мы тут на хуткім перамяшчэнні, і такім чынам будзем тады скончваць на гэтым, так, разблоку. Зноў яны грошы ўсе гэтыя, не магу ніякіх гэтых 6 сотнікаў затрымаць, так. Добра. Трохі пазлаваліся, дзякую усім, хто глядзеў, дзякую, што прыходзіце на стрымы. Увечары, здаецца, адбудзецца, калі знойдзецца, можа быць, хорар гульні. Хто хоча папужацца, паглядзець, каму гэта цікава, прыходзьце ў 8 часе па Польшы, мне здаецца, у 7 па Беларусі. І дзякую, што былі. Усім тада добрага дзянёчка і да сустрэчы, да пабачэння.